Вось вам факт. Джуді працуе ў Starlight Diner. Гэта ў той забегалаўцы, дзе едуць толькі старыя. Насамрэч, я звонілася. А пахне-то інакш. У чым справа? Маргні раз, калі справа ўміліся, два, калі з твоіх грудзей зараз нешта выскачыць. Я ў норме. Ніяк не. Ты ўвесь дзень як у ваду апушчаная. Я сказала, што ў норме. Воу. Цяпер яшчэ і злая. Прабач. Проста... Цяпер, калі я ведаю пра цэлы сусвет жывых істот, мне складана з людзьмі. Ну так, але ж не са мной, але ж не з табой. Але, разумееш, я не магу не спрабаваць уліцца ў грамадства, але цяпер разумею марна задуманага. Раней я хаця б бачыла перад сабою шанец. Я выпадкова паслухаў вашу размову і, здаецца, могу дапамагчы. Не палічы за грубасць, Джим, але ты ўпэўнены, што настаўнік, які пацеў за стол, дапаможа Джуді з аднакласнікамі. Я думаю, табе трэба пайсці са мной на сход пасля школы. Што за сход? Штотыднёвы. Людзі накшталт нас з табой сустракаюцца і гавораць аб пачуццях. Як у псіхолага, накшталт таго, толькі без псіхолага. Проста куча прышэльцаў балбоча аб пачуццях. Цішэй. Але так, ну я іду. Гэта не для людзей. Я ўсё роўна пайду. Лепш я пайду туды адна. Джуді, рады бачыць. Ці не дапаможаш? Вядома. Дык, як гэта адбываецца? Ты пабачыш. Гэта добрая магчымасць паразмаўляць з тымі, хто праходзіць праз нешта падобнае. Тое, што людзям не зразумець. Гэта дакладна. Часам я хачу проста прайсці праз чортаву сцяну і каб ніхто не прыняў мяне за прывід. Менавіта. Накшталт. Чаму я павінна ўставаць на свой заплечнік, каб дацягнуцца да шафкі, калі ў мяне ёсць тэлекінез? Гэй, прабачце, што перапыняю. Джонатан, праходзь. Дык вось, у нас сёння новенькая. А мая маці гэта бачыла? Ты не хочаш гэтага ведаць. Усе, павітайце Джуді. Вітаю, Джуді. Вітаю. Выдатна. Окей, раз ужо у нас новенькая, тады... Так, пачакайце секунду. Коры, калі ласка, выйдзі. Хто такая Коры? Ты. Не, гэта я. Добра, усё роўно тут тухляк. Окей, на чым мы там? Ах так. Як наконт па чарзе падзяліцца праблемамі, якія мы адчулі на гэтым тыдні. Джонатан, хочаш пачаць? Падаць Джуді прыклад. Дык. Вітаю, Джуді. Я Джонатан. Я з планеты з большай частотой абарачэння. Так што я адчуваю, што, накшталт... Кожная секунда — гэта ёбаная вечнасць! То бок, розумам я разумею, што 3 хвіліны — гэта нармальны час на прыгатаванне чацвярнога экспрэса, але на маёй планеце гэта 39 гадоў! Окей, я старэю так хутка! Малайчына, Джонатан. Гучыць нялёгка. Як наконт цябе, Соні? Няблага, Сонь. І нагадай мне прынесці табе тую штуку, пра якую я казаў. Называецца цударост. Што наконт цябе, Пола? Выглядаеш панура? Ну, я ў норме. На маёй планеце серная атмасфера, а мой маскіроўшчык зламаўся, так што асабістае жыццё зараз так сабе, бо я пахну як згустак кішачных газаў. Але ведаеце, што мне трэба зрабіць? Паглядзець у люстэрка і падумаць, ва ўсяго ў жыцці ёсць прычына, ведаеце? Гэта выдатны падыход, Пола. Хто-небудзь яшчэ? Я. Ніл. Калі ласка, раскажы нам. Як вы можаце ведаць, я трачу большую частку свайго часу на тое, каб узбудзіць у чалавечай расе цікавасць да навукі. Як-ніяк, гэта адзінае, што можа выцягнуць нас адсюль. І, на маю сціплую думку, гэта яшчэ і тое, што павінна хаця б крыху цікавіць нават такую жорсткую і прымітыўную расу, як людзі. Але, здаецца, людзі занадта занятыя тым, што робяць селфі і забруджаць атмасферу, замест таго, каб думаць аб высокім. Добра сказана, Ніл. А як ты, Біл? Я чуў, у цябе ёсць падобныя праблемы. Я ўвесь час спрабую есці дзяцей. Вось праблема. Окей. Лепей скажу, чаго мне не хапае. Спектравокс. Спектравокс? Так. А, май бах, люблю Спектравокс. Ох, Спектравокс. Даўно я не чуў пра яго. Спектравокс? І тое кафе, дзе падавалі замарожаных звігітаў. Яно яшчэ было па ўсім MW4. Праз кожныя некалькі светлавых хвілін паміж Альфа і Проксімай. Як жа яно называлася? Зіванс. Зіванс, дакладна. Зіванс. Проста захапленне.
Джуді, не ты, та я не схавала хэллоуінскіх цукерак. Чаго табе? Нічога, мяне штурхнули з ананімных пришельцаў. Тая ж фігня. А не, стоп. Я п'ю па іншай прычыне. Мое меркаванне, ежа тут дрынь. Так, яна не усмоктваецца, вы ходзіце вадкім і цвёрдым адходам, ненавіджу. І секс займае вечнасць. Можна хутчэй, у мяне яшчэ ёсць справы. Пастойце, калі вам усім так не падабаецца зямля, дык што вы тут робіце? Гэта надта асабістае пытанне. А я не супраць адказаць. Мне забаронена выходзіць у космас пасля стварэння неліцэнзаванай чорнай дзіркі. Яно таго варта. А я чакаю адказу з Галівуда наконт майго сцэнарыя. А я з'еў нешта, чаго не варта было есці. Дык, зямля гэта накшталт планета турма? Не. Накшталт Аўстраліі? Накшталт Небраскі. Выдатнае сховішча. Ніхто сюды не прыляціць з праверкай, занадта ўжо месца дурное, я б сказаў незапамінальнае. Дык ніхто з вас не нарадзіўся тут? Што? Не, ніхто тут не нараджае. Ты нарадзілася тут? Так. І ясі гэтую ежу ўсё жыццё? Ага. Яна не такая ўжо і дрэнная. Спрабавалі сыру фрыцюры? Дзе твои бацькі? Ну, мая маці чалавек, а мой бацька... Ну, я ўвогуле не ўпэўнены, адкуль ён. Ён працуе на аб'яднаныя планеты. Абасрацца, ён твой босс, так? Окей, так. Давайте не напіраць на гэта. Джуді яшчэ дзіця. Ён можа дастаць мне запавольвальнік. Ён можа перавесці мяне літаральна куды захоча адсюль. Ён мог бы дапамагчы мне з ТА майго дэзатаратара. Так, досыць. Адыдзіце. Рабят, я б рады дапамагчы. Але я і сама не магу з бацькам пагутарыць. Сумна. О, даруй мне. Так, знаёмая справа. Ну і добра, не прападу. Да і наогул, не пакідай жа мне гэтага канібала аднаго. Я проста так яе люблю. І я. Але нельга не прызнаць, часам яна тая яшчэ сука. Усё так. А калі яна была немаўлём, я была упэўненая, што яна антыхрыст. Так што я пазвала святара і ўсё такое. Ну, можа, яна ёсць антыхрыст? Можа быць. Але яна мой антыхрыст. Гэй, наш антыхрыст. Ведаю, што дзе-небудзь прыхаваны прысмакі і лгуха. Пабачымся заўтра. Дзякуй за запрашэнне. Цябе падвесці? Не, дзякуй. Джуді, у чым справа? Можаш сказаць? Не ведаю. Я сапраўды цаню вашу дапамогу, але не хачу прагучаць няўдзячнай, але... Я адчуваю, што мне няма месца ні ў людзей, ні ў прышельцаў. Ты не адна. Я сябе гэтак жа адчуваю, і, напэўна, кожны на сходзе адчувае тое ж самае. Праўда? Канешне. Яны з розных відаў, рознага асяроддзя, розных частак галактыкі. Агульнага ў іх няшмат. Гэта кожнае жыццё па-за роднай планетай. Але я ніколі не пакідала родную планету і ўсё роўна адзінокая. Ну, мяркую, па выніку мы ўсе адзінокія ў сусвеце. Але часам мы адзінокія разам. І гэта дапамагае. Можа, сыру фрыцюры? Не чуеш пах? Я ўвогуле не адрозніваю пахі. Я ж казала табе, што страціла нюх у аўтааварыі. Шанцуе.